2025 стаў сапраўдным экзаменам для ўсёй краіны. Год прэзідэнцкіх выбараў – гэта заўсёды асаблівы час. І прайшлі мы яго з гонарам. Гомельшчына захоўвае гістарычную памяць і перадае яе праз пакаленне. Амаль кожнае з мерапрыемстваў 2025 было прысвечана юбілею перамогі ў Вялікай Айчыннай. Так за год у рэгіёне адкрыта 16 новых гістарычных муралаў, больш за 30 помнікаў і памятных знакаў. З'явіўся і новы мемарыял ахвярам фашызму Кабылева ў Рэчыцкім раёне. Ад марафону адзінства да конкурсу эсэ «Адзін дзень з губернатарам». Мінулы год для рэгіёна быў насычаны на культурныя, адукацыйныя і спартыўныя мерапрыемствы. Упершыню прайшла спартакіяда на кубак старшыні аблвыканкама для працуючай моладзі і рэспубліканская ваенна-прыкладная гульня «Прарыў» сярод студэнтаў. Увагу рабоце з моладзю надаюць і ў раёнах. В Лоевском районе проходит огромное количество массовых мероприятий. Мы активно работаем с молодежью. Могу отметить такие мероприятия, как «Суперпрофи», фестиваль молодых семей, диалоговые площадки различного рода. Также хочу отметить, что мы активно участвуем и проводим единые дни информирования. Открыли для себя новые магчымасці рэдакцыі рэгіянальных сродкаў масавай інфармацыі. Медыапарадак дня фарміруецца з патрэб мясцовай аўдыторыі. У фокусе тэмы аб людзях працы. Усё больш выкарыстоўваецца аўдыё і відэаконтент, новые технологии. Сегодня нужно создавать видеоконтент. Хотелось бы использовать искусственный интеллект. Молодежная редакция здесь очень в помощи. Наш информационный проект в эфире «Бай» с удовольствием участвует в озвучивании аудиоформатов, оживлении фото. Хотелось бы эту работу дальше продолжить. В нашем сетевом издании «Днепровец Бай» уже внедрено радио. Новости сегодня можно не только прочитать, но также и услышать. На парадку дня не только вынікі працы, прогучалі і арыенціры на 2026. Сярод іх развіццё лічбавых сервисов, патрыятычнае выхаванне и працаўладкаванне моладзі. Если мы говорим про молодежь, это и трудоустройство, и закрепление молодых специалистов. Нужно показывать реальную работу на предприятиях, в трудовых коллективах, так, чтобы молодежь не боялась идти, работать, развиваться, реализовываться. Действительно, в регионах, на местах есть много перспектив, и мы просто должны об этом рассказывать, говорить правду об этом. Ад намеснікаў старшынь райвыканкамаў да кіраўнікоў рэгіянальных СМІ і асоб, якія знаходзяцца ў рэзерве. Падвядзенне вынікаў аб'яднала каля 300 членаў актыву з усёй вобласці. Адзнаку агульнай працы даў першы намеснік кіраўніка адміністрацыі прэзідэнта Владимир Перцов. В ходе сегодняшней встречи всеми выступающими давалась удовлетворительная, положительная оценка работы идеологической вертикали в прошлом 2025 году, и это действительно объективно, хотя есть еще куда расти, есть над чем работать, но идеологи, СМИ Гомельской области в прошлом году сделали достаточно много. Год был насыщенный политическими событиями, все они были отработаны достаточно качественно. Асноўная задача пасяджэння – абмен станоўчым вопытам.